Бож за 40 заяв подалі ўжо ў магілёўскі закс на ўурачыстую рэгістрацыю шлюба на сёмая ліпеня 2017 года гэта пятница наступнага года будзе бадай самойй папулярнай даты для стварэння новых сем'яў лічба сем кажуць гэта лічба сям'і а дата сёмая 0 семая 2017 відаць увогуле зычыць маладым шмат добрага дарэчы цэлым на наступны год заявы маладыя сталі падаваць задоўга да плануеммага вяселля На гэты момант у магілёўскі загс на рэгістрацыю шлюбу на летнія месяцы запісаліся аж 650 пар. У магілёўскім аддзеле запісу актаў грамадзянскага стану мяркуюць, што некаторыя маладыя, магчыма, чакалі завяршэнне весакоснага года. Падцверджнем таму лічбы сёлета мінну 800 шлюбаў у параўнанні з леташнім перыядам. Так што 2017 чакаюць багатым на шлюбы.